Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сергея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. Вызначальныя палітычныя падзеі звычайна адбываюцца ў сталіцах. У найноўшай гісторыі Беларусі ёсць адзін сюжэт, які разгортаваўся не ў Менску і нават не ў абласным цэнтры, а ў невялікім раённым гарадку, але істотна паўплываў не толькі на палітычны лёс галоўнага ўдзельніка, але і на лёс, як мне падаецца, беларускай дэмакратыі ўвогуле. Я маю на ўвазе лістапад 95-го выбары ў Смаргонскай выбарчай акрузе, дзе балатаваўся лідар БНФ Зянон Пазняк. Тое, што Пазняк не быў абраны ў Вярхоўны Савет 13-го склікання, што ўвогуле не быў абраны ніводзін прадстаўнік БНФ, адразу ж зрабілася прадметам спекуляцыяў. Маўляў, народ адмовіў Народнаму фронту і яго лідару ў даверы. Чуць такое з вуснаў лукашэнкаўскіх прапагандыстаў не дзіўна, але ў выкананні некаторых дэмакратычных палітыкаў ці незалежных экспертаў такая тэза гучыць крыху абсурдна, бо не адпавядае сапраўднасці. Праўдзівае тут толькі тое, што Пазняк і іншыя кандыдаты БНФ не сталі дэпутатамі. Але давер ці недавер народа тут ні пры чым. Прычым масавыя фальсіфікацыі і чорныя тэхналогіі на выбарчых участках, якія выпрабаваныя на прадстаўніках БНФ, неўзабаве будуць прымененыя і ў дачыненні ўжо да прадстаўнікоў іншых дэмакратычных арганізацый. І цягам дзесяцігоддзяў ніхто з іх у тое, што завецца ў Беларусі парламентам, дапушчаны не будзе. І тут я працытую каментар Лявона Баршэўскага, які ён зрабіў падчас адной з дыскусіяў у нашай Ніве. Цытую. Выбары 1995 года адбываліся паводле закону, падобнага да якога не было нідзе ў свеце, калі нават у другім туры галасавання патрэбна была яўка 50% ад спіскавага складу выбаршчыкаў. Я набраў у другім туры 58%, Валянцін Голубеў пад 80%, Юрас Беленькі пад 70%, Міраслаў Кобаса пад 90%, але яўку нам напісалі 48-49%. У акрузе Валянціна Голубева, гэта было даведзена, да ліку выбаршчыкаў былі аднесеныя 200 чалавек, якія памерлі і якіх са спісаў выбаршчыкаў чамусьці не выключылі. А яму не хапіла каля 60 чалавек да 50% яўкі. У Смаргонскай акрузе, дзе балатаваўся Пазняк, было 13 участкаў для галасавання. У дзень выбараў гарадзенская КДБ гвалтам не пусціла на 3 участкі аніякіх назіральнікаў. І вось такая штука. На 10 участках паказчык Пазняка быў у сярэднім 62% за, а на тых самых 3 па 36-40%. Канец цытавання. Я спадзяюся, слухача не стаміла вялікая наяўнасць лічбаў і адсоткаў. У сённяшнім расповедзе гэтых адсоткаў, працэнтаў будзе шмат, бо ўрэшце імі і прыхавалі палітычны вынік. Гэтую гісторыю мы адсочым падрабязна, тым больш, што корэспандэнтка Радыё Свабода Галіна Прыгара непасрэдна прысутнічала ў тыя дні ў Смаргоне. Нагадаю, што на выбарах у траўні 95-го ў Вярхоўны Савет 13-го склікання не быў прапушчаны ніводзін кандыдат ад БНФ, у тым ліку і лідар фронту. Парламент увогуле не быў абраны, і спатрэбіліся да выбары, іх прызначылі на лістапад 95-го. Чаму Пазняк абраў Смаргонь? Тут некалькі прычынаў. Адна з іх тое, што на прэзідэнцкіх выбарах 94-го года у Смаргонскім раёне Пазняк набраў найбольшую колькасць галасоў, але не толькі. Вось што перадавала на хвалях Свабоды Галіна Прыгара. Смаргонь была абрана невыпадкова. Акрамя агульнай добразычлівай да лідара БНФ абстаноўкі, у горадзе яшчэ працуе адна з мацнейшых суполак БНФ, якая налічвае 250 чалавек. Да выбараў засталося 2 дні. А напрыканцы мінулага тыдня ў Смаргоні пачата даследаванне, звязанае з выбарамі, якое, хутчэй за ўсё, скончыцца адкрыццём крымінальнай справы. Як гэта звычайна і раней адбывалася, напярэдадні галасавання супраць Зянона Пазняка запушчаны чарговы паклёп, ананімная улётка абразлівага зместу.
З гэтай нагоды я задала некалькі пытанняў лідару БНФ. Зенон Станіславович, я ведаю, што гэтым разам стосы паклёпніцкай улёткі былі знойдзены ў Смаргонскім райвыканкаме. Як развіваліся падзеі? Літаральна недавно, 24-го, в пятницу, у райвыканкаме у адным з пакояў, які належыць ветэранскай арганізацыі, выяўлены цэлы стос паклёпніцкіх лістовак супраць мяне, дзе мяне называюць і гітлерам, і фашыстам, і брудна адзываюцца пра маю маці, і мяне, і лістовка не падпісана, ананімная. Якія ўдалося зрабіць захады да высвятлення аўтара улёткі ды магчымага законнага пакарання распаўсюджвальнікаў? Зроблена заява ў пракуратуру, ў міліцыю. Злоўлены 2 распаўсюджвальнікі гэтых лістовак. Намі напісана маімі даверанымі асобамі заява ў пракуратуру аб узбуджэнні справы. Гэта крымінал. І павінен сказаць, што 5 год хадзілі такія лістоўкі, іх мільёны было раскідана па Беларусі, і ніколі не ўдавалася злавіць іх распаўсюджвальнікаў. Вось нарэшце злавілі ў Смаргоне. Такое ўражанне, што гэтыя людзі забылі пра ўсё, пра законы, пра мараль, пра прыстойнасць і проста, відаць, ашалелі ад жаху і ад ненавісці. Кінуты ўсе сілы туды, не зважаюць ні на закон, ні на прыстойнасць, і на гэтых бедных смаргонскіх людзей накінуліся зараз гэтыя агітатары ад начальства. Але не думаю, што будзе вялікі вынік, таму што смаргонскія людзі разумныя, спакойныя, і я думаю, они здольныя самі разабрацца, што да чаго. Але канстатую, што вертыкаллю закон парушаецца, што нероўныя ўмовы для кандыдатаў. Калі гэты матэрыял ужо быў падрыхтаваны, са Смаргоні патэлефанаваў Зянон Пазняк і паведаміў, што яму з даставерных крыніцаў паступіла інфармацыя аб мяркуемай адбыцца правакацыі супраць яго. У Смаргонь, па словах Пазняка, нагнана вялікая колькасць работнікаў спецслужбаў з Гародні ды Менску. Галіна Прыгара, Радыё Свабода. Пра дзейнасць спецслужбаў і міліцыі пазней, а цяпер пра сюрпрыз, які падрыхтавалі Пазняку ягоныя даўнія апаненты-камуністы. Сітуацыя, што склалася сёння ў Смаргонскай выбарчай акрузе, дзе балатуецца лідар Беларускага народнага фронту Зянон Пазняк, прыцягнула да сябе ўвагу неардынарнымі паводзінамі канкурэнта Пазняка ад кампартыі. Днямі кандыдат-камуніст зняў сваю кандыдатуру. І такім чынам у Пазняка застаўся толькі адзін супернік. Урач Смаргонскай бальніцы, які не хавае, што ідзе на выбары пры падтрымцы вертыкалі. А за ўдзел у выбарчай кампаніі супраць Пазняка яму паабяцана пасада галоўнага ўрача мясцовай бальніцы. Тут я перапыню рэпартаж Галіны Прыгары, каб патлумачыць асаблівасці выбараў 95-го году, пра якія сталыя слухачы маглі забыцца, а моладзь хутчэй за ўсё не ведае. Здавалася б, зняцце другого суперніка было на карысць Пазняку, бо менш канкурэнтаў. Насамрэч, наадварот. Мэтай прэзідэнцкай адміністрацыі на тых выбарах было увогуле не дапусціць абрання Вярхоўнага Савета, які мог зрабіцца супрацьвагай прэзідэнцкай уладзе. Менавіта таму ўжо ўвесну Лукашенка заяўляў і неаднаразова, што на выбары не пойдзе, словы, якія ў прававой краіне каштавалі прэзідэнту імпічменту, агітацыя была зведзеная да мінімуму і па шмат якіх акругах выбары не адбыліся. Многія кандыдаты БНФ не набралі 1-2% галасоў для перамогі, альбо набралі большасць, але выбары былі прызнаныя несапраўднымі, бо не прыйшла неабходная колькасць выбаршчыкаў. У восень 95-го сітуацыя паўтарылася. Лукашенко быў зацікаўлены ў тым, каб на ўчасткі прыйшло як мага меней людзей, асабліва на тыя, дзе балатаваліся лідары дэмакратычных партыяў, і ўжо асабліва там, дзе на выбары ішоў Пазняк. Таму зняццё камуністамі свайго кандыдата, па-першае, рабіла немагчымым другі тур, а па-другое, гэта галоўнае, адсякала ад удзелу ў выбарах частку пракамуністычных грамадзянаў, якія прыйшлі на ўчасткі галасаваць за свайго кандыдата-камуніста, а вось цяпер не пойдуць. Ключавыя словы тут не прагаласавалі б за свайго кандыдата, а прыйшлі б на ўчасткі,
бо ў выпадку Пазняка, які, і гэта было бачна, лідзіраваў, важнай была якраз яўка выбаршчыкаў. Нешта падобнае было ўвесну ў акрузе былога міністра МЗС Петра Краўчанкі. Выбары былі прызнаныя несапраўднымі з-за адсутнасці належнай яўкі выбаршчыкаў. Не хапіла 700 выбаршчыкаў. Парадокс быў у тым, што калі б гэтыя 700 прыйшлі і ўсе як адзін аддалі б свае галасы не за Краўчанку, а за ягонага канкурэнта, Краўчанка ўсё роўна быў бы абраны. Словам, улада і камуністы з ёй заадно абралі стратэгію зрыву выбараў на ўчастку Пазняка. Як жа ацэньваў сітуацыю напярэдадні галасавання сам лідар БНФ? Паслухаем далей рэпартаж Галіны Прыгары. Тым не менш, сам Зянон Пазняк адчувае падтрымку насельніцтва і асцерагаецца тым часам масавых фальсіфікацыяў падчас галасавання ды падліку галасоў. Ситуация в Сморгоне такая, что и по наших назираннях, и по опытаниях, и по моих отчуваннях где-то, напевно, процентов 80-90 замене. Я зразумела, что ставка номенклатуры будет зроблена на фальсификацию. Потому что переконать людей отворотными они не смогут. А маючи в руках уладу і не виконуючи закони, і маючи в руках гроші, як висвітлилося, вони, звісно, можуть зробити порушення. Атрымалася, што выбары ў акрузе Пазняка пройдуць толькі ў адзін тур. Пры двух кандыдатах другога туру быць не можа. Згодна працэдуры ў выпадку, калі выбары адбудуцца, пераможа той, хто набярэ 51% галасоў выбаршчыкаў. Сёння ўзнікае пытанне яшчэ аб удзеле і вертыкальнага прадстаўніка ў выбарах. Тады Пазняк будзе адзін у выбарчых бюлетэнях. Але такі фініш кампаніі здаецца менш верагодным, таму што камуніст зняты, каб не разбіваць галасы вертыкальшчыку. А калі знімецца апошні, гэта можа выглядаць як паражэнне канкурэнтаў Пазняка. Ды і фальсіфікацыі падаюцца больш верагоднымі пры канкурэнтных выбарах. А тое, што будуць рабіцца спробы парушэнняў закона і фальсіфікацыяў, Пазняк упэўнены. А ён ужо сёння адчувае моцнае супраціўленне мясцовага кіраўніцтва. Яго не пускаюць у працоўныя калектывы, няма ніякой магчымасці праводзіць масавыя сустрэчы з выбаршчыкамі. Думкі некаторых назіральнікаў аб тым, што прэзідэнту Лукашэнку выгодна было б мець у новым парламенце некалькі дэпутатаў сённяшняй апазіцыі, сам Лукашенка падобна на ўсё не падзяляе. Апошнія яго публічныя выступы вызначаюцца рэзкай крытыкай кандыдатаў дэмакратаў, а вертыкальная ўлада, што праводзіць палітыку прэзідэнта на месцах, чыніць усялякія шкодніцтвы дэмакратычным кандыдатам. Перамога Пазняка, між тым, на выбарах станецца не толькі вырашальнай у адносінах прэзідэнт БНФ, але і можа аказаць значны ўплыў на далейшы дэмакратычны працэс на Беларусі. Таму Пазняк звяртаецца да міжнародных назіральнікаў, беларускіх і замежных журналістаў не пакінуць без увагі выбарчы працэс у яго Смаргонскай акрузе. Галіна Прыгара, Радыё Свабода, Менск. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. І вось надышоў дзень галасавання 29 лістапада. На ўчастках у акрузе Пазняка назіральнікамі ад БНФ былі зафіксаваныя шматлікія парушэнні, прычым некаторыя кіраўнікі ўчастковых камісіяў рабілі гэтае парушэнне адкрыта, нічога і нікога не баючыся. Міліцыя ж на ўчастках не дапускала назіральнікаў да кантролю над падлікам галасоў. Для перамогі Пазняку не хапіла 3%. Пры гэтым аказалася, што больш як 2000 чалавек сапсавалі бюлетэні, альбо выкрэслілі абодвух кандыдатаў, альбо не выкрэслілі нікога. Такія бюлетэні бываюць на ўсіх выбарах і на ўсіх участках, але вось гэтым разам у акрузе Пазняка іх колькасць 13% аказалася несувымерна вялікай.
Корэспандэнтка «Свабоды» Галіна Прыгара на свае вочы бачыла парушэнні. Смаргонская выбарчая акруга, дзе балатаваўся лідар БНФ Зянон Пазняк, ужо пасля першага туру галасавання засталася без дэпутата Верховнага Савета. Адзіная на Беларусі, дзе пры ўдзеле 67% выбаршчыкаў у галасаванні выбары не адбыліся. Выбіралі смаргонцы сабе дэпутата з 2 кандыдатаў. Таму, згодна закону аб выбарах дэпутатаў Верховнага Савету Рэспублікі Беларусь, у першым туры перамагае той, хто ўзяў больш 50% галасоў выбаршчыкаў. А 3 гадзіне раніцы сталі вядомыя папярэднія вынікі галасавання. Прыняло ўдзел у выбарах 67% грамадзянаў. Гэта 16 815 чалавек. За Пазняка прагаласавала 7907. Гэта 47%. За ягонага канкурэнта Святаслава Савіцкага 6735 грамадзянаў. Гэта значыць 40%. Такім чынам ні адзін не набраў належную, згодна закону аб выбарах, падтрымку больш чым паловы выбаршчыкаў. Дэпутат не стаў абраным таму, што з яго галасоў выпалі несапраўдныя бюлетэні, дзе не выкрэслены 2 прозвішчы кандыдатаў, ды тыя бюлетэні, дзе выбаршчыкі выкрэслілі абодвух. Атрымалася, што такіх 13%, прыкладна 2185 чалавек. Адразу падаецца сумнеўным, што столькі людзей спецыяльна прыйшлі на выбарчыя участкі, каб выкрэсліць 2 ці пакінуць у скрынцы чысты бюлетэнь. Акрамя ўсяго іншага, для сумневу ёсць яшчэ больш істотныя падставы. Фактычна, ні на адным выбарчым участку ў Смаргонскай акрузе не было магчымасці наладзіць належны кантроль. Міліцыянты ды члены камісіяў перашкаджалі назіральнікам хадзіць па выбарчым участку, каб сачыць за працэсам выдачы бюлетэняў. На некаторых выбарчых участках падчас падліку галасоў назіральнікі не былі дапушчаны да нагляду. Ім проста дазволілі праглядзець ужо потым сфармаваныя стосы. Складзены шмат пратаколаў аб парушэннях. Але ў большасці выпадкаў назіральнікам прыходзілася выслухваць нешта накшталт: складайце якія заўгодна паперы, пішыце скаргі, а мы будзем рабіць тое, што нам трэба. Напрыканцы галасавання Зянону Пазняку прыйшлося звяртацца з пісьмовымі заявамі да пракурора горада ды старшыні акруговай выбарчай камісіі з папярэджаннямі аб мяркуемых адбыцца падтасоўках ды іншых парушэннях закона. Размаўляў Пазняк з гэтай нагоды і з старшынём КДБ Ягоравым, дзяжурным пракурорам Генпракуратуры, прадстаўнікамі Цэнтральнай выбарчай камісіі ў Менску. Але такі вялікі працэнт сапсаваных бюлетэняў ды тых, дзе выкрэслены абодва кандыдаты, усё ж такі наводзіць на думку, што захады Пазняка мелі толькі адносны плён. Калі ўвогуле на Беларусі працэнт такіх бюлетэняў набліжаецца максімум да 5, то ў акрузе Пазняка гэта 13. Як сказала пры сведках у тэлефоннай размове з прадстаўніком мясцовай выканаўчай улады адна са старшыняў камісіі, зрабілі ўсё, што маглі. Не магу ўстрымацца ад гэтых загадкаў, бо сама я была сведкаю шматлікіх парушэнняў участковымі камісіямі ды вялікага іх супраціўлення перад кантролем назіральнікаў. Смаргонь такім чынам засталася без дэпутата. У кандыдатаў ёсць законнае права абскардзіць вынікі галасавання не пазней, чым сёння. Пазняка ж наўрад ці можна будзе саркастычна папракнуць у правале, як гэта зрабіла корэспандэнту РТ сёння Людміла Вілюга. У лідара БНФ фактычная перамога па большасці набраных прыхільнікаў. Варта тут зазначыць і адпаведную тактыку канкурэнтаў Пазняка. Тое, што зняўся апошнім часам з удзелу камуніст, утварыла сітуацыю выбараў у адзін тур. Спрасціла усімагутнай выканаўчай уладзе магчымасці не прапусціць у Верховны Савет лідара апазіцыі. А цяпер яшчэ адзін рэпартаж пра заяву Пазняка ў цэнтры выбаркам. Але спачатку вядучая праграмы паведаміла пра зласлівую рэакцыю афіцыйных СМІ на тое, што адбылося ў Смаргоні. Да вынікаў выбараў у Смаргонскай акрузе. Уся афіцыйная прэса Беларусі паведаміла, што лідар БНФ Зянон Пазняк не атрымаў дэпутацкі мандат. У большасці выпадкаў каментары былі даволі зласлівымі.
За развіццём сітуацыі працягвае сачыць Галіна Прыгара. Газета «Республика» зместила материал Белта, где говорится, что, цитую, «В Сморгонском округе, где баллотировался лидер БНФ Зенон Поздняк, было 2 претендента на депутатский мандат. Поскольку Зенон Поздняк не набрал нужного числа голосов, то, по-видимому, во второй тур голосования он не пройдет». Конец цитаты. При гэтым завоўчваецца, што другі тур у Смаргоне не адбудзецца ўвогуле. Між тым, увечары 30 лістапада адбылася падзея, якая наўрад ці атрымае асвятленне ў афіцыйнай прэсе. Таму ёсць патрэба распавесці пра яе падрабязна. Зянон Пазняк скарыстаў магчымасць, нададзеную законам, і абскардзіў вынікі галасавання па сваёй Смаргонскай акрузе. У Цэнтральную выбарчую камісію пададзена заява Пазняка аб парушэннях закону падчас падвядзення вынікаў галасавання ды падчас саміх выбараў. Пазняк адзначае наступныя факты парушэнняў закону. У Смаргонскай бальніцы бюлетэні выдаваліся людзям без прад'яўлення пашпарту. Акрамя таго, хворыя мелі яшчэ магчымасць прагаласаваць і па месцу жыхарства, паколькі іх прозвішчы былі і ў іншых спісах. Старшыня участковай выбарчай камісіі прызнала факт парушэння закону і падпісала пратакол, складзены на гэты конт. На некаторых выбарчых участках складаліся спісы непрагаласаваўшых грамадзянаў на вачах назіральнікаў, а на патрабаванне паказаць гэтыя спісы члены камісіі адказвалі. Сачыненне, маўляў, пішам. По загаду з гарвыканкама у кожным спісе выбаршчыкаў адзначаліся па 20 чалавек з непрагаласаваўшых. Акрамя таго, шмат бюлетэняў выдавалася без пашпартоў. Амаль паўсюдна назіральнікі не мелі магчымасці сачыць за правядзеннем выбараў. Ім не дазвалялася правяраць адпаведнасць прозвішчаў у пашпарце і ў спісах. А падчас падліку галасоў міліцыянты перашкаджалі назіральнікам сачыць за падлікам. Міліцыянты станавіліся паміж назіральнікамі і сталом, дзе вёўся падлік, і спінамі закрывалі стосы бюлетэняў. Як вядома, падлік галасоў пачаўся ў 10 гадзінаў вечара 29 лістапада. А на 4 участках у Смаргоне штучна зацягваўся гэты падлік галасоў да 3 гадзінаў ночы. Відаць, камісіі чакалі вынікі галасавання па іншых участках. Пазняк падчас выбараў звяртаўся з заявамі да пракурора Смаргоні і старшыні акруговай Смаргонскай гарадской камісіі з інфармаваннем аб некаторых фактах парушэнняў. Але службовыя асобы не наладзілі належным чынам кантроль за галасаваннем і падвядзеннем вынікаў. Таму, акрамя заявы ў Цэнтральную выбарчую камісію, Зенон Пазняк напісаў і зварот да выконваючага абавязкі генпракурора капітана. Па заяве Пазняка ў Цэнтральную выбарчую камісію павінна быць утворана камісія для праверкі фактаў парушэння закону ў Смаргоне. Пацвярджэнне фактаў праверкай у камісіі могуць стаць падставаю для скасавання вынікаў галасавання ў Смаргонскай выбарчай акрузе. Аднак варта заўважыць, што заява Пазняка з абскарджаннем вынікаў галасавання не першая ў гісторыі выбараў на Беларусі, але раней фактаў скасавання вынікаў выбараў не было. Застаецца спадзявацца на аб'ектыўнасць гэтае праверкі Цэнтральнай выбарчай камісіі. Галіна Прыгара, Радыё Свабода, Менск. І яшчэ адзін рэпартаж корэспандэнткі «Свабоды» Галіны Прыгары. Ён прагучаў 7 снежня 95-го году. Даверанымі асобамі кандыдата ў дэпутаты Верховнага Савета Зенона Пазняка і назіральнікамі за працэсам галасавання на выбарах у Верховны Савет па Смаргонскай гарадской выбарчай акрузе нумар 142 засведчана шмат грубых парушэнняў закона Рэспублікі Беларусь аб выбараў дэпутатаў Верховнага Савета Рэспублікі Беларусь, якія паўплывалі на вынікі галасавання. Гаворыцца ў заяве лідара БНФ Зенона Пазняка да яго давераных асобаў у Цэнтральную выбарчую камісію. У заяве пералічваюцца некаторыя парушэнні, а гэта складанне дадатковых таемных спісаў выбаршчыкаў, выдача бюлетэняў без прад'яўлення пашпарту, утварэнне магчымасці галасаваць двойчы, знаходжанне невысветленых асобаў у вайсковай форме на выбарчых участках, перашкоды з боку міліцыі ў кантролі за выбарамі, ды пры падліку галасоў. Вось што сказала ў інтэрв'ю Радыё Свабода спадарыня Людміла Праляскоўская, якая была назіральнікам у Смаргоне.
Я была наглядальником на 9-м участку, это 5-я школа в Смаргоне. И, ведаете, уже некалькі год я удзельнічаю ў выбарах, была у складзе камісіі участковай, была наглядальнікам на мелкіх участках, але такого я яшчэ не бачила і нават не ведала, што так вось магчыма. Самі абставіны такія, што нельга лішні раз прайсці, ніякіх пытанняў, ніякіх заўваг нельга рабіць, але мы ўсё ж такі рабілі сваю справу і кожны бюлетень лічылі. Ну, а самае цікавае пачалося при падліку. Нам выделили место, это было 10 метров, и только по померах мы бачили, что бюллетени Верховного Совета больше померами, и мы уже там могли некак сочить, это стосы. Вот, когда все было подлічено, старшыня комиссии заявила, что только официально она скажет в самом конце все выники, когда протокол официально будет подписан всеми членами комиссии. Все ж таки я попросила, дайте нам полечить и поглядеть. Про то, что полечить не было и нават гутарки, это нават яна категорично. Ось, але толькі дала поглядеть стос с кандидатом Савицким у яе руках, але каб полечить, особливо стос там, где были выкреслены ободва кандидата, об этом нават не было гутарки. У заяве Пазняка до Цэнтру выбаркама выкладзена таксама патрабаванне, цытую, у прысутнасці давераных асобаў Пазняка пераправерыць усе складзеныя спісы выбаршчыкаў і вынікаў галасавання, а таксама падвойнага галасавання выбаршчыкаў, якія ўнесены ў дадатковыя спісы. З улікам і іншых парушэнняў просім разгледзець пытанне аб ануляванні вынікаў выбараў альбо зніжэнні колькасці выбаршчыкаў, прыняўшых удзел у выбарах, і перагляду у сувязі з гэтым вынікаў галасавання. Такім чынам, Зянон Пазняк і ягоныя давераныя асобы падалі скаргу ў Цэнтральную выбарчую камісію. Як жа разгортваліся падзеі далей? Фрагмент рэпартажу Галіны Прыгары, які прагучаў на хвалях Радыё Свабода 20 снежня 95-го году. На чарговым паседжанні Цэнтральнай выбарчай камісіі учора былі зацверджаныя паўнамоцтвы новых дэпутатаў Верховнага Савету. Апрача іншага разглядаліся скаргі кандыдатаў у дэпутаты парламенту з нагоды сур'ёзных парушэнняў закону аб выбарах. Было ўзнятае і пытанне аб Смаргонскай акрузе, дзе балятаваўся Зянон Пазняк, паведамляе Галіна Прыгара. Камісія Цэнтру выбаркама, што працавала ў Смаргоне, вярнулася ў Мінск з пацверджаннямі шматлікіх фактаў парушэння закону падчас правядзення выбараў. Але на гэтае парушэнне члены камісіі атрымалі такія-сякія быццам бы лагічныя тлумачэнні ад смаргонскіх арганізатараў выбараў. Аднак у Зянона Пазняка і яго групы падтрымкі ёсць дакументы і пацверджанні грубейшых нават крымінальных парушэнняў, гаворыць Зянон Пазняк. Прадстаўлена 9 протоколов, шмат документаў і сведчанняў аб парушэннях у Смаргоне. Такім чынам было сказано аб тым, што завышана колькасць выбаршчыкаў, што неадпаведнасць спісачнага склада ў пачатку ў канцы галасавання і нават па тых акругах, якія раней скончылі галасаванне, таксама разыходзяцца звесткі днём і вечарам. Таксама галасавалі без пашпартоў, бюллетені не гасілі адпаведным чынам і так далее. Все гэта было расказана, прадстаўлены протокол, абгрунтавана. Таму Цэнтр выбаркам быў вымушаны прыняць рашэнне працягнуць вывучэнне справы. І зноў камісія Цэнтру выбаркама паедзе ў Смаргонь. Зусім магчыма, што цяперашняе даследаванне будзе ўжо весціся з удзелам пракуратуры. А ці ёсць у самога Пазняка надзея, што будзе станоўчы для яго вынік ад гэтай працы? Будем спадзявацца, што яно дасць нейкі вынік, хаця камісія ўсім сваім выглядам сведчыць аб тым, што ёй пажадана было б не рабіць рэзкіх рухаў. Думаю, што у гэтым выпадку ўсё ж такі прыйдзецца рабіць такі рэзкі рух, альбо браць грэх на сваю душу.
Дык зрабіў цэнтр выбаркам, як выказаўся пазняк, рэзкі рух, ці узяў грэх на душу. Вывучэнне парушэнняў працягвалася тады, калі ўжо пачаў працаваць новы Вярхоўны Савет. Парушэнні былі не ў аднаго пазняка, але і ў іншых кандыдатаў ад Беларускага народнага фронту. Некаторым для абрання не хапіла некалькіх дзесяткаў галасоў. 9 студзеня ўжо новага 96-го году Радыё Свабода паведамляла. Першая сесія новага парламенту пачала працаваць, а тым часам працягваецца высвятленне і доследы парушэнняў закону ў асобных акругах падчас падрыхтоўкі выбараў і падліку галасоў, перадае Галіна Прыгара. Вядома, што з заявамі ў Цэнтральную выбарчую камісію на наступны дзень пасля выбараў звярнуліся трое прадстаўнікоў Беларускага народнага фронту: Зянон Пазняк, Юрась Беленькі ды Валентин Голубеў з патрабаваннямі вывучыць парушэнні падчас выбараў у іх акругах. У Смаргонскай акрузе Пазняка двойчы працавала спецыяльная камісія ад Цэнтральнай выбарчай камісіі. Вядзецца вывучэнне парушэнняў акрузе Юрася Беленькага. А Валентин Голубеў днямі атрымаў спецыяльную даведку аб выніках праверкі фактаў парушэння ў яго 232-й Любімаўскай акрузе. Нагадаю сэнс гэтай заявы Голубева ў Цэнтральную выбарчую камісію. Ва ўчастковай выбарчай камісіі, піша Валентин Голубеў, маімі даверанымі асобамі была перададзена інфармацыя аб выбаршчыках, якія выбылі з участка. Гэта памерлыя ды прызваныя на тэрміновую службу ў армію. Нам было паабяцана зрабіць адпаведныя удакладненні. Аднак 11 снежня, гаворыцца ў заяве, старшыня камісіі нумар 40 Степанюк паведаміў, што выключаць са спісаў выбаршчыкаў, якія выбылі, яму было забаронена работнікам маскоўскага райвыканкама Менску спадаром Дземяшкевічам. Больш таго, паведамляе Валентин Голубеў, паміж першым і другім турамі галасавання колькасць выбаршчыкаў на участку нумар 40 павялічылася з 3001 да 3045 чалавек. Паколькі забарона выключаць са спісаў сыходзіла з райвыканкама, ёсць падставы лічыць, што забарону выключаць са спісаў памерлых ды прызваных на тэрміновую службу ў армію атрымалі не толькі на згаданым 40-м участку, а і на астатніх 12, адзначаецца ў заяве Голубева. Голубеў звяртаецца ў Цэнтральную выбарчую камісію і з просьбаю устанавіць сапраўдную колькасць выбаршчыкаў Любімаўскай 232-й выбарчай акругі у адпаведнасці з артыкулам 21 Закона аб выбарах дэпутатаў Верховнага Савету Рэспублікі Беларусь. Вынесці канчатковае рашэнне на падставе сапраўдных дадзеных. Праверкаю Цэнтральнай выбарчай камісіі былі пацверджаны неправільныя нумерацыі спісаў участку нумар 40, у выніку якой колькасць выбаршчыкаў у спісах павялічылася на 11 чалавек. Знойдзены таксама і 8 памерлых людзей, унесеных у спісы. Такім чынам, толькі на адным выбарчым участку выяўлена парушэнне ды тэхнічная памылка у спісах на 19 чалавек. Аднак, нягледзячы на патрабаванні Валентина Голубева праверыць спісы на участках усёй акругі, Цэнтральная выбарчая камісія абмежавалася праверкаю толькі аднаго участка нумар 40. І тлумачыцца гэтае ў даведцы ЦВК проста. Голубеў не назваў канкрэтныя факты парушэнняў на астатніх 12 участках, таму выбарчая камісія не лічыць неабходным праводзіць там праверку. Заўважу, што такі падыход ЦВК да праверкі нават фармальным назваць цяжка, ён проста абыякавы. Відавочна, што калі на адным з 13 выбарчых участкаў парушэнне, то на астатніх яны таксама не выключаны. Каб выбары лічыць адбыўшыміся, трэба зменшыць колькасць спісаў на 67 памылкова туды унесеных выбаршчыкаў. Знойдзеныя толькі на адным участку і засведчаныя памылкаю 19 чалавек даюць падставу меркаваць, што справядлівая і дакладная праверка спісаў магла б устанавіць сапраўды вынік выбараў у акрузе Валентина Голубева. Таму і невыпадкова Голубеў звярнуўся да сесіі новага Верховнага Савету з
просьбой доручить мандатной комиссии сессии провести свою проверку у Любимовской округе. Однако наўмысная абыякавая проверка Центральной выборчей комиссии прымушае меркаваць, што надзея на справедливое даследаванне наўрад ці можа быць. Галина Прыгара, Радыё Свабода, Менск. Хто ведае, можа, закон сапраўды пераможа і ў парламенце з'явяцца тыя, хто мае на гэта ўсе юрыдычныя падставы. 12 студзеня Цэнтральная выбарчая камісія вынесе свой канчатковы вердыкт, і Галина Прыгара пазнаёміць нас з канчатковымі вынікамі. І вось надышоў дзень пасяджэння Цэнтральнай выбарчай камісіі. Адразу скажу адносна зварота Валентина Голубева да мандатнай камісіі новага Вярхоўнага Савету. Новоабраныя дэпутаты не пажадалі займацца справай свайго папярэдніка, хаця некаторыя з іх, як, напрыклад, былы старшыня КДБ Ягораў, выявілі актыўнае зацікаўленне лёсам дэпутацкіх мандатаў прарасійскіх кандыдатаў, пра што крыху пазней. 12 студзеня 96 году Радыё Свабода перадавала. Ужо ў дзень выбараў 29 лістапада наш корэспандэнт Галина Прыгара, якая знаходзілася ў Смаргоне, дзе балатаваўся лідар БНФ Зянон Пазняк, прыводзіла ў рэпартажы факты відавочных парушэнняў заканадаўства. Сённяшні ейны матэрыял прысвечаны канчатковым вынікам праверкі, якую правяла Цэнтральная выбарчая камісія. Паседжанне камісіі адбылося 11 студзеня. Адзін толькі пералік парушэнняў дытлумачальных запісак, які зрабіў член Цэнтральнай выбарчай камісіі Алесь Жук, заняў палову гадзіны. Адзначу, што некаторыя з фактаў нікім так і не былі патлумачаныя. Да прыкладу, засталося невядома, што за людзі ў вайсковай форме знаходзіліся на некаторых участках. Большае ж тлумачэнняў выглядаюць даволі спрэчна і несур'ёзна. Так, намеснік старшыні гарсавета Емельянчык, якога давераныя асобы Пазняка праз некалькі дзён пасля выбараў засталі ў ягоным кабінеце пры гашэнні бюлетэняў, патлумачыў, што проста пажадаў знішчыць лішнія бюлетэні. Акрамя заявы ад Зянона Пазняка да яго давераных асобаў, у Цэнтральную выбарчую камісію паступілі звароты назіральнікаў і журналістаў, якія працавалі ў Смаргоне. Да прыкладу, корэспандэнты Санкт-Петербургскага тэлебачання не былі дапушчаны на адзін з участкаў. Але старшыня гэтай участковай камісіі патлумачыў, што на яго тэрыторыі знаходіцца вайсковая частка, і значыць парушэння закону няма. Між іншым, і члены участковых камісіяў выказалі афіцыйныя прэтэнзіі назіральнікам. Маўляў, назіральнікі патрабавалі праверкі спісаў і пашпартных дадзеных выбаршчыкаў. Зрэшты, Александр Жук не палічыў патрэбным засяродзіць на гэтым увагу. Дарэчы, у акрузе, дзе балатаваўся Зянон Пазняк, было зарэгістравана 372 назіральнікі ад Беларускага народнага фронту. Але ніводзін з іх у момант падліку галасоў не быў дапушчаны да сталоў з бюлетэнямі бліжэй, чым на 10 метраў. Такое распараджэнне даў супрацоўнікам міліцыі старшыня Смаргонскага выканкама Спадар Сафонаў. Аднак члены Цэнтральнай выбарчай камісіі зазначылі, што Сафонаў з'яўляецца старшынём гарадской камісіі па выбарах у мясцовыя саветы і меў права даваць распараджэнні членам участковых камісіяў. Да таго ж было зазначана, што закон аб выбарах не вызначае адлегласці, на якой павінны знаходзіцца назіральнікі ў момант падліку галасоў. А значыць, парушэння ў дзеяннях Сафонава няма. Хоць, напэўна ж, варта было кіравацца прынцыпам «дазволена ўсё, што не забаронена законам». У сваім звароце да ЦВК лідар БНФ адзначыў пра існаванне нейкіх патаемных спісаў выбаршчыкаў, якія складаліся ў дзень выбараў непасрэдна на участках. На думку Пазняка, камісіі патаемна абменьваліся гэтымі спісамі, каб павялічыць колькасць выбаршчыкаў і, адпаведна, зменшыць працэнт тых, хто аддаў за Пазняка свой голас. Нягледзячы на неаднаразовыя звароты давераных асобаў кандыдата да назіральнікаў, гэтыя спісы так і не былі ім паказаныя. Па словах Алеся Жука, Цэнтральная камісія вельмі грунтоўна праверыла скаргі пра штучнае завышэнне колькасці выбаршчыкаў і высветліла, што сапраўды на участках у дзень галасавання такія спісы складаліся. Старшыня адной з камісіяў пісьмова пацвердзіў, што дадаў у спіс 34 выбаршчыкі.
Такія тлумачэнні ёсць па ўсіх 16 участках, адзначыў спадар Жук. Усяго ж па акрузе Пазняка колькасць выбаршчыкаў штучна павялічылася на 561 чалавека. Паводле словаў старшыні ЦВК Александра Абрамовича, такія дзеі ўжо трапляюць пад адпаведны артыкул крымінальнага кодексу. Камісія вырашыла адправіць матэрыялы праверкі ў пракуратуру. Цяпер кіраўнікі участковых камісій будуць даваць тлумачэнні не нам, а праваахоўчым органам, адзначыў спадар Абрамович. У гэтым выпадку, калі ад агульнай колькасці выбаршчыкаў адняць штучна прыпісаныя 561, то Пазняк набірае больш 50% галасоў. Аднак Цэнтральная выбарчая камісія зрабіла выснову, што парушэнняў, якія б істотным чынам паўплывалі на вынікі выбару, не было. Без адказу засталося і пытанне Пазняка, адкуль у скрынях з'явілася 13% несапраўдных дасапсаваных бюлетэняў. Камісія пакінула ў сіле ранейшае рашэнне круговай камісіі, дэпутат па Смаргонскай акрузе нумар 142 не абраны. Алесь Жук падчас галасавання устрымаўся. Акрамя таго, як казалася, вырашана накіраваць матэрыялы праверку ў пракуратуру. Магчымае ўзбуджэнне крымінальных справаў. Галіна Прыгара, Радыё Свабода, Менск. Такім чынам, выслухаўшы пералік парушэнняў па акрузе лідара БНФ Пазняка, зроблены, тут я падкрэслю, не грамадскай камісіі, не камісія БНФ, а членам Цэнтральнай выбарчай камісіі, Цэнтральная выбарчая камісія не знайшла парушэнняў. Не ўбачыць іх і пракуратура. Пазняк дэпутацкага мандату не атрымае. І цяпер пра тых, хто быў задзейнічаны ў гэтай аперацыі. Слова «аперацыя» з вайсковага лексікону тут дарэчы. Кіраваў ёй увогуле там у Смаргоне тагачасны памочнік прэзідэнта Сергей Посахаў. Да гэтага часу невядома, хто былі тыя людзі ў вайсковай форме, якія прысутнічалі на выбарчых участках, да якога ведамства яны належалі, каму яны падпарадкоўваліся. Лявон Баршэўскі прыгадывае, што, яшчэ раз працытую, у дзень выбараў градзенская КДБ гвалтам не пусціла на 3 участкі аніякіх назіральнікаў. І вось такая штука. На 10 участках паказчык Пазняка быў у сярэднім 62% за, а на тых самых 3 па 36-40%. Канец цытаты. Якая роля КДБ была ў гэтай аперацыі, дакладна невядома ў нюансах, але тое, што КДБ, як гаворыцца, засвяціўся, сумневу не падлягае. У дзень галасавання Пазняк тэлефанаваў старшыні КДБ Уладзіміру Ягораву і патрабаваў спыніць незаконныя дзеянні ягоных падначаленых. Генерал-палкоўнік Ягораў у тэлефоннай размове запэўніваў Пазняка, што не даваў ніякіх камандаў, што нічога не ведае пра прысутнасць афіцэраў КДБ на слонімскіх участках. Хлусіў Ягораў ці казаў праўду. Мог і казаць праўду. На снежань 95-го Ягораў мог ужо і не цалкам кантраляваць уласных жа падначаленых. На той момант набрала сілу Рада бяспекі, чый склад заставаўся невядомы ні для парламенту, ні для грамадства, і яе супрацоўнікі ўжо тады маглі наўпрост даваць загады кіраўнікам рэгіянальных управленняў КДБ. Але і з самім Уладзімірам Ягоравым не ўсё так проста. На тых жа самых давыбарах у дэпутаты па адной з віцебскіх акругаў ішоў нехта Олег Гарбуноў, прадстаўнік не тое, каб толькі прарасейскага, але праімперскага саюзу афіцэраў. Фрагмент з рэпартажу Олега Груздзіловіча. Але найбольш цікавай, калі не анекдатычнай, выглядае справа кандыдата ў дэпутаты Гарбунова. Гэта той самы 198-й кандыдат з Віцебску, якога не засвердзілі ў якасці дэпутата, хаця і выбары ў яго адбыліся, і перамогу ён атрымаў. Парушэнне знайшлі ўжо пасля 10 снежня. Спачатку ў яго вылучэнні ў кандыдаты. Як аказалася, Гарбуноў быў прапісаны ў Менскім раёне, але вылучылі яго ў Віцебску, хаця ён не член кіруючага органа ні адной партыі, а ўсяго толькі хаўруса марскіх афіцэраў грамадскай арганізацыі. Далей больш. Пасля атрымання скаргі ў Сальвыбаркаме сталі вылучаць ягоную справу, і высветлілася,
што слухач прэзідэнцкай акадэміі кіравання не мае права на беларускае грамадзянства. Карацей кажучы, тут было чым падумаць. І вось яшчэ, што вельмі ўразіла цэнтр выбаркам разам з ягоным старшынём Александром Абрамовичам. Гарбуноў зачытаў на пасяджэнні камісіі зварот 10 дэпутатаў, якія патрабавалі ад цэнтра выбаркама не больш не менш, як хутчэй прызнаць яго дэпутацкія паўнамоцтвы. Асабліва было дзіўным заведацца, што сярод падпісантаў лічыцца і былы старшыня КДБ Владзімір Ягораў. Як бачым, генерал-палкоўнік Владзімір Ягораў чамусьці падтрымаў чалавека, чыё стаўленне да незалежнасці, мякка кажучы, выклікала сумнеў. Між іншым, у студзені 94-го дэпутаты апазіцыі БНФ в Верховным Савеце 12 склікання былі ці не адзіныя, хто падтрымаў Ягорава ў ягоным змаганні з Кебічам і хто спрабаваў уратаваць Ягорава ад адстаўкі. Але праз 2 гады Ягораў і слова не скажа ў абарону кандыдатаў БНФ, на участках якіх закон відавочна парушаўся. Дэпутацкія паўнамоцтвы Гарбунова, дарэчы, прызнаюць, і пасля рэферэндуму 96-го ён будзе прызначаны ў палату прадстаўнікоў, увойдзе ў міжнародную камісію так званага парламенцкага сходу Беларусі і Расіі, заслужыць падзякі Лукашэнкі і атрымае першую класу дзяржаўнага служачага. Прыкметна, конечно, што адміністрацыя цягнула ў дэпутата нават не грамадзяніна Беларусі, паставіўшы бетонную заслону для тых, для каго незалежнасць Беларусі была сэнсам жыцця. Але вернемся да выбараў у Смаргонскай акрузе. Як жа склаўся лёс асноўных фігурантаў падзеяў у Смаргоне? Спачатку пра канкурэнта Пазняка, які, як вы памятаеце з рэпартажу Галіны Прыгары, не хаваў сваю сувязь з уладай, лекара Святаслава Савіцкага, якому за ўдзел у выбарах улады абяцалі месца галоўнага ўрача Смаргонскай бальніцы. Улады перавыканалі сваё абяцанне. З цягам часу Савіцкі зрабіўся галоўным урачом Гарадзенскай абласной бальніцы. Стаў ён і кандыдатам навук, і дэпутатам абласнога савета, але ўжо ў наступным стагоддзі. А ў пачатку 2019 году быў асуджаны на 4 гады пазбаўлення волі за незаконныя фінансавыя дзеянні і страту дзяржаве памерам больш як у 40 000 рублёў. Памочнік прэзідэнта палкоўнік Сергей Посахаў, які ад адміністрацыі быў адным з каардынатараў выбару па Смаргонскай акрузе, потым адыграў сваю ролю ў супрацьстаянні Верховнага Савета з Лукашэнкам і рэферэндуме 96-го году, пра які мы асобна пагаворым іншым разам. У адным з тэлевізійных эфіраў Посахаў адправіць апазіцыю гаўкаць на Бангалор. Свой удзел у недапушчэнні прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, найперш БНФ у парламент, Посахаў у інтэрв'ю «Народнай волі» ў 2009 годзе абгрунтуе тым, што, цитую, «даже самая демократическая политика имеет в своей основе силовую компоненту». А свой досвед выбарчых тэхналогіяў абагульніць у доктарскай дысертацыі избирательные технологии и формирование высших органов власти в Республике Беларусь. Поздней Посахаў з'едзе ў Россию. «Я родился в России и приехал на свою родину», заявіць ён журналістцы «Народной воли», зазначыўшы, між іншым, што, цитую, «беларускі народ еще не дозрел до полной свободы». Конец цитаты. Ад сябе дадам, што калі і не саспеў, дык не ў апошнюю чаргу, дзякуючы такім, як Посахаў. Старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Владзімір Абрамович, які, як вы чулі з рэпартажу пра пасяджэнне ЦВК, быў нагэтулькі абураны парушэннямі па акрузе Пазняка, што нават заявіў пра мэтазгоднасць удзелу ў разбіральніцтве пракуратуры, не трансфармаваў сваё абурэнне ні ва што канкрэтнае. Тады, у студзені 96-го году, паплечнікі Пазняка здзіўляліся такой пазіцыі Абрамовича. За некалькі гадоў перад гэтым Абрамович выявіў якраз прынцыповасць у справе ініцыяванага БНФ рэферэндуму. Але здзіўленне знікла, калі стала вядома пра прызначэнне Владзіміра Абрамовича намеснікам кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта. Пазней ён быў і віцэ-спікерам Нацыянальнага сходу, памёр у снежні 18-го году. Лёс Зенона Пазняка, як і іншых кандыдатаў ад Беларускага народнага фронту, ніводны з якіх не быў прапушчаны ў Верховны Савет, вядомы. Спашлюся зноў жа на словы Лявона Баршэўскага,
які лічыць, што ў выпадку прысутнасці Пазняка на сумнавядомых начных перамовах кіраўніцтва Вярхоўнага Савету ў прысутнасці так званага крамлёўскага дэсанту, вынікам якіх быў правал імпічменту ў лістападзе 96-го, Пазняк здолеў бы не дапусціць падпісання гэтага пагаднення. Сам Зянон Пазняк казаў, што папросту за каўнер выцягнуў бы спікера Шарэцкага за стала. Ведаючы Пазняка, асабіста я ў гэтым не сумняюся. Але для таго, каб гэта адбылося, Пазняк павінен быў бы прысутнічаць на падпісанні пагаднення, як прысутнічалі там дэпутаты Карпенка ці Калякін. А гэта было б магчымым толькі ў тым выпадку, калі б ён, Пазняк, быў дэпутатам Вярхоўнага Савета 13-го склікання. Але Пазняк у Вярхоўны Савет прапушчаны не быў, як і ніхто з іншых кандыдатаў ад БНФ. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі.